С далекой Фатимы доносится звон з'явление Марии для нас веститьем. Аве, аве, аве Мария, аве, аве, аве Мария. Дык пойдем за
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Браты і сёстры, сёння мы перажываем пятую велікодную нядзелю. Асаблівым чынам Езус Христос нас сёння збірае тут, у гэтай святыні, каб мы, таксама разважаючы Божае Слова, запрагнулі учыніць пэўную рэвізію нашага духоўнага жыцця. Сёння, разважаючы Евангелія, будзем на гэты конт з вами прагнуць паглыбіць тыя словы, якія пан Езус сказаў сваім вучням у вячэрніку. Але гэта таксама вялікі дар, што мы сёння тут можам быць, што сёння мы, паяднаўшыся з Богам у сакраменце споведзі, прыняўшы ягонае цела, можам быць тымі светачамі, якія нясуць Божае Евангелие ў гэтым свеце, праз сваё прабыванне ў гэтым свеце, праз словы, якія кажам, учынкі, якія чынім. Няхай гэта Божая моц нам судаспадарожнічае, а гэта святая мша ахвяравана ў інтэнцыі за памерлага Яўгенія Алехно у 8 месяцы і Яніна Гатоўка у 55-ю гадавіну. Пасля дыся да Пана. Стоячы перад Панам, прызнаемся, што мы слабыя і грэшныя. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што згрэшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, Помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сидишь праворуч Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молімся. Усемагутны вечны Боже, няспынна ўзмацняй у нас дзеянне пасхальнага сакраменту, каб тыя, каго Ты адрадзіў у святым хросце, з дапамогою Твоей ласкі прынеслі багаты плён добрых учынкаў і дасягнулі радасці жыцця вечнага. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына,
які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги Дзеяў апостолаў. У тыя дні Павел і Барнаба вярнуліся ў Лістру, у Іконію ды Антыёхію, умацоўваючы душы вучняў і захоўваючы іх трываць у веры, бо нам трэба прайсці праз многія цярпенні, каб увайсці ў Божае валадарства. Рукапаклаўшы ім у кожным касцёле прэзбітэраў, у малітве і посце даручылі іх пану, у якога паверылі. Прайшоўшы праз Пісідыю, прыбылі ў Памфілію і, абвясціўшы слова ў Перге, сышлі ў Аталію. Адтуль адплылі ў Антыёхію, дзе былі даручаныя ласцы Божай на справу, якую выканалі. Калі прыйшлі туды і сабралі касцёл, расказалі, як шмат Бог учыніў з імі і як Ён адчыніў брамы веры язычнікам. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Буду благословлять, Пане, имя Твое навеки. Буду благословлять, Пане, имя Твое навеки. Щодрий, милосердний Пан, довготерпливий і шмат милостивий. Пан добрий да усіх, і милосердність Його над усіми створеннями Ягоними. Буду благословлять, Пане, ім'я Твое навеки. Нехай славят Тебе, Пане, все Твои створения, и все святые Твои благословляют Тебе. Нехай оповедают про славу Твоего владарства и могутность Твою обвещают. Буду благословлять, Пане, имя Твое навеки. Нехай сыны человече доведаются про Твою могутность и про величь славы Твоего владарства. Владарство Твое, владарство усіх веков, и панование Твое с поколения в поколение. Буду благословлять, Пане, имя Твое навеки. Читання книги Апокаліпсу святого Яна. Я, Ян, убачу новое небо и новую землю, бо першее небо и первая земля минуло, и море уже нема. И убачу святый город, Новый Иерусалим, який сходил от Бога с неба. Подрихтовал быццам невеста, прибранная для своего жениха. І почув я гучний голос з трона, який казав: «Воскиня Бога з людьми, і Він буде жити з іми, і вони будуть Йогоними народом. І Він буде Богом з іми, і витре кожну сльозу з очей інхих, і уже не буде ні смерті, ні смутку, ні плачу, ні болю, уже не буде, бо раніше минуло». І сказав той, хто сидів на троні: «Вось чиню все нове». Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Новую заповедь даю вам, каже Пан, каб ви любили один одного, як я полюбив вас. Аллилуйя.
Pan z wami. i z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Chwała Tobie, Panie. Калі Юда выйшаў з вячэрніка, Езус сказаў: «Цяпер услаўлены Сын Чалавечы, а Бог услаўлены ў ім. Калі Бог уславіўся ў ім, то і Бог уславіць яго ў сабе і хутка уславіць яго. Дзеці, яшчэ крыху я буду з вамі. Новую запаведь даю вам, каб вы любілі адзін аднаго, як я полюбіў вас, так і вы любіце адзін аднаго. Па гэтым усе пазнаюць, што вы мае вучні, калі будзеце мець любоў адзін да аднаго». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Паважаныя браты і сёстры, мы сёння чуем каротенькі фрагмент, але таксама вельмі змястоўны. Касцёл дае нам да разважання фрагмент Евангелля, які апісвае падзеі перад смерцю Пана Езуса, а тады, калі ён са сваімі вучнямі прабываў у вячэрніку. Каб падкрэсліць пэўную справу, падкрэсліць пэўную думку, якую Езус выказаў, якая, вядома ж, яна актуальная і будзе актуальная заўсёды, але у пятым тыдні Касцёл нам дае да разважання гэты фрагмент, прыгатаўліваючы таксама наша сэрца на тое, каб мы, прыняўшы Духа Святога, ягоныя дары, маглі выканаць тое, аб чым сёння ў гэтым фрагменце чулі. Але прыглядзімся трошачкі ясней да таго, што Езус кажа. Мы чуем, што евангеліст Ян падае нам звестку аб тым, што Юда выйшаў з вячэрніка. Мы ведаем, што Юда выйшаў ужо з намерам здрадзіць Пана Езуса. Ён ужо узяў гэтыя 30 срэбнікаў. Ён ужо шукаў дагоднай хвіліны магчымасці, каб паведаміць стражнікаў, дзе ён знаходзіцца. І ведаем, што, ведаючы, што Езус сваімі вучнямі пасля гэтай вячэры пойдзе ў сад Гецэмані, ў аліўны сад, што там будуць яны прабываць разам. Гэта было любімае месца, яны вельмі часта там сходзіліся. І туды, вось, менавіта гэтую кагорту стражнікаў прывядзе Юда Іскарыёт. І гэтай падзеі мы дакладна ведаем, не так даўно пра гэта разважалі, але гэта звестка нам вельмі патрэбная. Чаму? Бо постаць Юды – гэта таксама патэнцыяльная постаць кожнага з нас. Усе мы фактычна праходзім шлях нашага духоўнага станаўлення і праходзім, як бы, трошачкі шляхам кожнага з апосталаў. Не будзем, канешне, праходзіць так, як это прайшоў Пётр ці Якуб апостал, ці хтось іншы, бо кожны шлях ён індывідуальны, ён не паўтаральны. Але з кожнага апостала мы што-то ў сваім жыцці праходзім. І з Фамы неверуючага, якога ведаем, таксама называлі блізня, і мы разважалі пра гэта з вамі, што кожны з нас таксама шукае гэтых рацыянальных адказаў на уваскрашэнне Пана Езуса, навогуле такую магчымасць. Хто-то з нас, таксама як Пётр, вагаецца, шукае праўды, шукае сябе ў падзеях, якія адбываюцца. Але таксама і кожны з нас мае шанец праходзіць шляхам Юды Іскарыёты. Гэта быў таксама абраны праз Пана Езуса вучань, адзін з 12, якіх назваў апосталамі, гэта значыць пасланымі. Ён меў таксама святарскую уладу. Мы ведаем, што ў групе па дзвюх быў адпраўлены перад сабою, Езус іх адпраўляў у тыя мясціны вёскі, дзе сам меўся прыйсці, даючы ім уладу над духамі нечыстымі і таксама над кожнай хваробай. Дасведчыў гэтай моцы, якой Езус яму ўдзяліў. Бачыў цуды, якія чыніў Езус, слухаў словы, якія шматлікіх людзей дакраналіся да сэрца. Але бачым, што ён стаў на парозе таго, чтобы здрадзіць. І сёння мы знаходзімся ўжо ў кантэксце разважаемага фрагменту Евангелія, знаходзімся ў такім пункце, што, напэўна, нас Евангелія прагне паклікаць да рэвізіі нашага духоўнага жыцця. Сёння можна паставіць сабе, хіба павінны паставіць, перыядычна ставіць сабе пытанне, у якім пункце адносінаў з Богам знаходжуся я. І мы сёння чуем, што Езус, калі Юда Іскарыёта выходзіць,
то звяртаецца да сваіх вучняў і кажа: «Цяпер услаўлены Сын чалавечы, а Бог услаўлены ў ім». Словы, здаецца, не вельмі да канца такія зразумелыя. Нібы ўсё зразумела, а нібы і нічога не зразумела. Што значыць быць услаўленым, праславленым? Што ввогуле значыць гэта слова праслаўлення? Што такое значыць уславіць Бога? Што значыць, што Бог услаўлены у жыцці, у дзейнасці Езуса Хрыста? Мы чуем, што Езус кажа пра сябе як Сын чалавечы. Не кажа, што цяпер услаўлены Сын Божы, а Бог услаўлены ў ім. Пан Езус кажа, што услаўлены Сын чалавечы. Наперш, канешне, нам трэба зразумець, што значыць гэты тытул. Сын чалавечы – гэта сын, гэта чалавек, народжаны з чалавека. Вядома ж, што у Бібліі сын чалавечы, ён быў таксама адным з тытулаў Месіі. Але Месія у разуменні людзей Старога Запавету гэта не быў Бог. Гэта быў муж Божы, моцны, пакліканы да таго, каб навесці, скажам, парадак у гэтым свеце, асабліва ў жыцці выбранага народу. І сын чалавечы гэта значыць, што гэта той, хто прыйшоў у гэты свет у спосаб натуральны, нарадзіўся з чалавека. Езус Хрыстус кажа пра сябе, што ён з'яўляецца таксама гэтым сынам чалавечым. А што гэта значыць? Мы ведаем, што Езус Хрыстус мае две натуры. Мае боскую натуру, бо з'яўляецца сынам Божым, і мае чалавечую натуру, бо нарадзіўся з лона Марыі, нарадзіўся як сапраўдны чалавек. І гэта значыць, што цяпер, кажа пан Езус, услаўлены сын чалавечы, а Бог услаўлены ў ім. Ну і цяпер, канешне, другой тэрмін, другое слово, што значыць гэта услаўленне, праславлены. На русской мове будет прославлены, увельбёны будет на польской мове, услаўлены так пераведзена ў беларускай мове. Што гэта значыць? Можа, каб нам гэта зразумець, я б хацеў бы, каб мы трошачкі так адгукнулася ў нас гэта тэрмін напрыклад, як можа выглядаць малітва праслаўлення. Мы ведаем, што ёсць некалькі формаў малітвы. Што ёсць малітва, напрыклад, падзякі. Это форма молитвы, да? Ёсць форма молитвы, напрыклад, перапрашэння. Да, ёсць форма молитвы, як это будзе по-беларускі, прыблагання по-польскі, да, то есть прыблагamy Пана Бога. Не ведаю, по-беларускі будзе. Гэта ёсць форма молитвы падзякі. Да? Форма молитвы, то есть тыя молитвы в залежнасці, што у інтэнцыі гэтай молитвы ляжыць. І гэта формы малітвы. Падзяка, перапрашэнне, просьба, да, таксама мы вельмі часта гэтай формай малітвы, просьбы молімся. Але ёсць таксама такая форма малітвы, як праслаўленне, як услаўленне. І не ведаеце, мы калі сустракаліся з гэтай формай малітвы ў сваім жыцці, чаму? Таму што, ну, дзякуй Богу, если так, да? Але, на жаль, сёння гэта форма малітвы, яна адсутнічае сярод нас. Чаму? Бо мы можам гэтай малітвай услаўлення, праславлення маліцца тады. Яна можа быць выклікана такімі, скажем, абставінамі. Мы можам распачаць цяпер малітву праслаўлення, гэта няма праблем. Будзем казаць: «Пані Божа, дзякуй Табе, Ты услаўленым у сваім сыне», да, такая прыгожая малітва, якая узнёслая, да, але яна будзе такая малітва, вядома, Дух Святы можа далучыцца ў кожным моманце, і яна пойдзе сапраўднай такой формы услаўлення. Але у такім звычайным жыцці, калі мы не ў касцеле, калі мы не на спецыяльным нейкім набажэнстве ці не на нейкай сустрэчы малітоўнай, гэта малітва праслаўлення адбываецца тады, калі мы перажываем дзейнасць Бога ў маім жыцці. Гэта адказ мой на тое, што цяпер адбываецца ў маім жыцці, ці са мною, ці з іншымі людзьмі. Гэта можна так сказаць, ну я не ведаю, як параўнаць, ну як, напрыклад, дзіцёнку бацькі купяць 16-й iPhone Pro Max,
прынесуць падаруць, і гэта дзіцёнак, ён прыгне на рукі, будзе цалаваць, дзякаваць, там часамі там бываюць сабачку падарыць, там хто дзіцёнак доўга чакаў, слёзы ідуць і прыгае, скача, да. Скача з радасці, што бацькі зрабілі доўгачаканы нейкі прэзент, да. Что-то подарили, что-то зрабілі, і дзіцёнак проста весь у радасці. Вось можна сказаць, што гэта такая у параўнанні пэўная форма праслаўлення. Гэта не зусім тое самае, але каб мы зразумелі, можа, як гэта выглядае больш так на ўзроўні эмацыянальным такім, да, бо не заўсёды праслаўленне Бога гэта эмоцыі, не заўсёды. Але у большасці так, ну, бо эмоцыі гэта наша частка нас, нашай натуры чалавечай. Мы не можам эмоцыі выключыць з нашага жыцця, это было б глупа і недарэчна. І вось, калі мы сустракаемся з дзеяннем Божым у нашым жыцці, то тады фактычна гэта ж чымсьці з'яўляецца натуральным, што мы Бога праслаўляем. І я кажу, гэта можа быць не абавязкова, пані Божа, дзякуй табе, але вечарам прыйду нам, што я цябе праслаўлю. Не, гэта зазвычай адбываецца ў гэтую хвіліну. Гэта, вядома, можа быць дзесьці стлумлена чи перажыта ўнутры, ну, бо мы не будзем скакаць пасярод там дзесьці, праўда, плошчы, ідучы ў ашмянах, альбо ядучы ў машыне, ці стоячы дзесьці ў калейцы на почце. Але гэта узнёслае заўсёды перажыванне, вялікая ўдзячнасць Богу, вялікае праслаўленне за то, што ён у маім жыцці дзейнічае. І если мы ў сваім жыцці такіх момантаў праслаўлення, формы праслаўлення Бога не перажывалі, то мы мусім сабе зрабіць рэвізію, паставіць пытанне, чаму? Чаму так адбылося? Можа быць, такіх з момантаў праслаўлення, што мне цяпер прыйшло на памяць, гэта і словы Пятра, апостала, калі Езус пытаецца, а вы за каго мяне лічыце, памятаеце, да? І Пётр тады ўсклікнуў, што ты сын Бога жывога. І тады Езус кажа, Пётр, не цела і кроў гэта табе аб'явілі, але толькі дух Айца майго, які ў небе. Пётр перажыў менавіта гэты момант праслаўлення. Это было спантанна, спарадычна, ён выклікнуў. Чаму? Таму што ён быў адкрыты на тое, да, каб выказаць тое, што Дух Святы хацеў. І гэта была пэўная форма праслаўлення. Пётр праславіў Езуса Хрыста, праславіў яго натуру Божую, што ты сын Бога жывога. То вось гэта такая пэўная дзейнасць Бога і пэўны адказ нашай чалавечай натуры на тое, што мы перажываем. І гэта павінна быць чымсьці звычайным у нашым жыцці. Бо такія моманты, калі мы канкрэтна перажываем дзейнасць Бога, яны будуюць маю веру. Яны дадаюць мне сіл і прагнень яшчэ ісці глыбей у пазнанні Бога. Бо калі мы не перажываем такіх момантаў, калі мы, можа, нават не ўяўляем сабе, што так павінна быць, можа, робім пэўныя памылкі ў нашым духоўным жыцці, то мы тады марнеем з той прычыны, што ўвогуле пра Бога так шмат гаворыцца ў касцёле, але неяк дзейнасць Божую я ў сваім жыцці не вельмі адчуваю. Можам, конечно, сказаць, што вот там прасілі, Бог дапамог, што я ведаю, з касцёла выхажу, я напоўнены нейкімі сіламі. Это ўсё файна, это ўсё добра, это ўсё так, але гэта не тое. Гэта трошкі замала. І цяпер услаўлены сын чалавечы, а Бог услаўлены ў ім. Што гэта значыць? Езус Хрыстус, як сапраўдны чалавек, тым, што прымае волю Айца свайго нябеснага, аддаць за нас сваё жыццё, праславіў Бога. Езус сам кажа, што цяпер услаўлены сын чалавечы, а Бог услаўлены ў ім. Што праз гэта Езус Хрыстус не быў змушаны пайсці на крыж. Не был. Это нейкі фатум у жыцці Езуса Хрыста, што ён нарадзіўся, потым у нейкіх там 25 гадоў яго жыцця прыляцеў анёл з неба, сказаў, Езу, разумееш, такая твоя лёс такой, так ты нарадзіўся, запланаваў Айцец Нябесны, ты мусіш памерці. Нема выхада, прабач. Іх фурхнуў і паляцеў назад. Не, Езус Хрыстус абраў гэты шлях. Чи фактично він мог адмовитися? Мог адмовитися.
Мог адмовіцца ад таго, каб мы памятаем ягоную малітву ў садзе Гецэмані перад схапленнем, да? Што ойча, калі гэта мажліва, забяры ад мяне гэты келіх, але не мая, але твая воля няхай станецца. Ён перажываў нармальны страх, ён поціўся крывавым потам. Гэта медычны факт, што чалавек, калі перажывае страшэнны стрэс, лопаюцца гэтай крывяносныя сасуды, і з потам выходзіць гэта кроў. Даражэнькі, мы калі-небудзь так стрэсаваліся? Нават калі хто-то блізкі паміраў, калі нам было вельмі шкада, калі мы насамрэч перажывалі, скажам, страшэнны жаль, боль і жалобу, ніхто з нас не поціўся крывавым потам. І не таму, што мы какие-то там кепскія, таму што мы разумелі, што да, гэта неспадзявана што-то сталася, раптоўна, або спадзявана, але такой наш лёс. Мы прыйшлі ў гэты свет, і з гэтага света адыдзем раней ці пазней. Але Езус разумеў, што ён бярэ на сябе. Ён разумеў весь, скажем так, усю гэтую цяжкасць граху чалавецтва, усю гэту неўдзячнасць людзей, ту ж здраду свайго апостала, ту ж разайсцё ённых вучняў, якія разбягуцца, як мы ведаем, хто куды, калі ён астаўся фактычна адзін, сам на сам, і страшэнныя мукі, распачынаючы ўжо ад падворка Ананія, архісвятара, і заканчваючы на Галгофе. І вось менавіта ягоная воля, што я хачу, любячы нас гэтай ахвярнай любоўю, што я хачу аддаць гэта жыццё, што я разумею, што толькі такім чынам можа быць пераможаны грэх і смерць, Езус згаджаецца, і праз гэта ён праслаўляе Бога. І пра гэта кажа, што цяпер услаўлены і Сын чалавечы праслаўлены, а Бог услаўлены ў ім. І далей працягвае: калі Бог уславіўся ў ім, то і Бог уславіць яго ў сабе, і хутка уславіць яго. Калі Бог уславіўся ў ім, то і Бог уславіць яго. Што гэта значыць? Што людзі, мы, калі праслаўляем, калі перажываем гэта сустрэчу з Богам жывым у сваім жыцці, калі мы адчуваем патрэбу праслаўлення Бога, то Бог і праслаўляе нас. Праслаўляе нас. Ён хоча, каб мы былі праслаўлены. Ён не хоча, каб мы у пэўным сэнсе былі толькі нейкімі нявольнікамі, якія зрабілі, што трэба, свой абавязак, і нават ніхто ўдзячнасці ніякой да іх і слова добрага не скажа. Бог менавіта ўдзячны нам за тое, што мы робім. Удзячны за тое, што мы дазваляем праз нас яму дзейнічаць. Бо так створан гэты свет. Анёлы не дзейнічаюць увпрост, скажам так, не робяць нейкія справы, да якія павінны мы людзі зрабіць. Анёл не адправіць святой мшы нам, анёл не паспавядае нас, анёл не памоліцца над намі. Напэўна, там моляцца, заступаюцца нашы анёлы-ахоўнікі, але ў гэтым вымярэнні зямным гэта робім мы самі людзі. І толькі праз тое, насколькі я адчынены як святар на дзейнасць Бога, то магу перадаць вам ягоную моц. Насколькі вы адчынены на дзейнасць Бога, можаце гэту моц узаемна сабе дзяліцца, перадаваць, асабліва у тых сферах, дзе вы пакліканы, сямейнай сферы, таксама у працы сваёй, служэнні іншым людзям. Такім чынам мы праслаўляем Бога, і адначасова Бог праслаўляе нас. Езус кажа: я яшчэ крыху буду з вамі, дзеці, яшчэ крыху буду з вамі. Але далей кажа словы, якія, напэўна, можа быць, не адразу былі так успрыняты вучнямі, бо, вядома, яны таксама перажывалі гэту трывогу, гэта незразуменне таго, што будзе за хвіліну. Бачылі, што Езус таксама перажывае гэтыя часы, што ведае, што яго чакае. Напэўна, атмасфера была, з адной стороны, узнёслая, бо толькі што яны скаштавалі Езуса Хрыста ў постаці хлеба і віна, у Еўхарыстыі. Адначасова, напэўна, вычувалі, што маецца здарыцца што-то вельмі, скажем, для іх у гэты момант нецікавае, нечаканае, непрагнёнае. Новую запаведь даю вам, каб вы любілі адзін аднаго, кажа пан Езус. Новую запаведь, каб вы любілі адзін аднаго. Бо Езус менавіта праз тое, што стаў здольны уславіць Бога ў сваім жыцці, да,
то Езус такім чынам можа казаць аб тым, што гэта магчыма, і што мы ідзем гэтым шляхам, які нам дае магчымасць узлюбіць другога чалавека, полюбіць другога чалавека. Як я полюбіў вас, так і вы любіце адзін аднаго, кажа пан Езус. Як я полюбіў вас. Але, браты і сёстры, Езус кажа, як сапраўдны чалавек, як сын чалавечы. Як я полюбіў вас, і вы любіце адзін аднаго. Ці магчыма такая любоў, хто-то запытаецца? Ці мы можам так любіць адзін аднаго, як Езус нас полюбіў? Можам. Можам. І да гэтага ёсць пакліканне нашага зямнога жыцця. Бог нам даў гэты час зямнога жыцця, каб мы гэты шлях прашлі. Бо ведаеце, калі мы гэтага не дасягнем за часоў зямнога жыцця, мы да гэтага будзем дасталець у чыстцы. Это будзе час, калі мы будзем да гэтага дарастаць. Если, конечно, не пойдзем у пекла. Это уже, конечно, другая трошки перспектыва. Але чысціц гэта не які-то месца такое непонятно, незразумелае. Нават так тлумачыцца чысціц, што трэба что-то пачысціць, правда? Мы там будем дазрываць, толькі разумееце, зямное жыццё, яно у нас каротенькае. Там 50, 60, 70, 80, 90, гура 100 гадоў. Это, як кажуць, удачлівы какой-то, ці наоборот неудачлівы. А чысціц гэта час, які выдаўжаецца напэўна, можа быць, на шматлікі стагоддзі. Сколь мы гэта ведаем, напэўна, адзіныя звесткі большыя такія, гэта нашыя містыкі, которые мелі дачыненне з душамі чысцовымі, якія неаднойчы казалі, што самая цяжкая боль, самы цяжкі боль на зямлі не параўнанні з самым лёгкім ачышчэннем у чыстцы. Што яны бы волелі цярпець найцяжэйшы боль на зямлі, нежели самы лёгкі агонь у чыстцы. Чаму? Не то, каб чалавека мучыць, але каб мы маглі там дасталець да таго, каб сустрэцца з Богам твару ў твар, каб вайсці ў валадарства нябеснае. Не скажа Бог, што, слухай, ты не можаш увайці зараз у неба, вот табе 300 гадоў чысца. Не Бог будзе гэта казаць. Самі мы станем у праўдзе пасля нашай смерці. І самі мы скажам, я не магу цяпер, Божа, увайсці ў неба, бо я яшчэ не гатовы, не гатова. Я яшчэ не разумею, не бачу цябе так, як насамрэч, якім ты ёсць. І будзем вось мы гэты час ачышчэння прабываць. Але у нармальным рытме жыццё зямное нам дадзена для таго, каб мы гэты шлях прашлі на зямлі. У нармальных спакойных варунках, умовах, так як сёння жывём, маючы сродкі, маючы ўсе магчымыя сродкі, і сакрамэнты, і малітву, і святое пісанне, ўсё тое, што Бог нам пакінуў, што нам даў. Гэта самыя звычайныя сродкі. І, браты і сёстры, вось гэта менавіта далей Езус кажа, па гэтым усе пазнаюць, што вы мае вучні, калі будзеце мець любоў адзін да аднаго. Ці сёння тут, у Ашмянах, сёння за цэлы дзень трошкі тут людзей у гэтым касцёле было. А нават мы сёння, якія прыйшлі на 17 гадзін на святую імшу, як выйдзем з гэтага касцёла, ці па нашым жыцці, па нашаму захаванню, па нашых словах, хто-то прыйдзе і спытаецца, а адкуль у табе гэта радасць, адкуль у табе гэта спакой, адкуль ты маеш такія словы, якія выказваеш, якія мяне падтрымліваюць. Ці з нашых вуснаў зноў пальецца мат, слова зайздрасці, асуджэння, абгавораў. Если гэта так, то тады што-то недобра дзеецца з маім хрысціянствам. Бо па гэтаму усе пазнаюць, што вы мае вучні, калі будзеце мець любоў адзін да аднаго. Калі па майму жыццю штодзённаму людзі будуць проста-напроста пытацца, скуль у цябе гэта? Як ты маеш магчымасць прабываць у гэтым свеце так, калі навакол усе умовы, якія пярэчаць гэтаму? Не добрыя умовы, не спрыяльныя. Бо я, можа, калісьці ўжо апавядаў пра маю такую прыяцельку адну, чалавека, які пазнаў Бога, у сітуацыі менавіта такой, калі у працы адна з супрацоўніцаў была жанчына, якая мела такі заўсёды
унутренні спакой, нейкую унутраннюю радасць. Калі, кажа, у нас на працы часамі былі такія нервовыя моманты, мы, говорит, усе хацелі, злыя, напружаныя, а яна, говорит, заўсёды мела неяк знайсці адпаведнае слова. У адпаведны момант зрабіць так, каб узлагодзіць нейкую сітуацыю. І яна, говорит, она нас вельмі моцна дэнервавала. Яна была такім бельмом, да? Таму што усе мы вось такія расшатаныя, а яна вось неяк так. І гэта моя знаёмая, яна прыходзіць калісьці і да яе пытаецца: слухай, а адкуда ў цябе гэта радасць? Адкуда ты спакой? Як гэта? Якія ты там методыкі выкарыстоўваеш? Можа, да кога псіхатэрапеўта ходзіш, чи да каго? Кажа, не. Я, говорит, я веруючы, я ў касцёле, да касцёла прыходжу. Ну, говорит, ну і што прыходзіш? Ну, говорит, ездзіла на сустрэчу малітоўную, да. Ну і што, кажа, ну, паехалі паглядзіш, ну што. І калі яна паехала на гэтую сустрэчу малітоўную, была святая мша, канферэнцыя, дарацца Свяцейшага сакраменту, то пасля гэтага ўсяго, да, яна перажыла сваё навяртанне. І па сённяшні дзень гэта вельмі моцны, вельмі насамрэч чалавек з Божым сэрцам. Вось, да? Такое сведчанне. Яна не прапаведавала на гэтай працы, не казала: верце ў Бога, што хадзіце да царквы, да касцёла, маліцеся, што трэба там да споведзі ісці. Она проста жыла той свабодай, якой ёй даў Бог. І яна была вось менавіта гэтым сведкам любові Божай. Ажно ніхтось не падашоў, не спытаўся: адкуль у цябе гэта? Браты і сёстры, першыя хрысціяне, калі мы пачытаем дзеі апостала, таксама мы сёння чулі і ў першым чытанні вось менавіта з дзеяў апосталаў, што хрысціянаў распазнавалі менавіта па тым, што яны былі інакшыя, што яны адносіліся зусім інакш адзін да аднаго, што іх стыль жыцця быў не вельмі такі, скажам, як іншых, як усіх іншых. І, канешне, людзі цікавіліся: а што гэта так? Чаму? Адкуль? І яны казалі, да, што мы хрысціяне, мы верым у Езуса Хрыста. Ці з цікавасці прыходзілі, слухалі таксама пропаведзі, былі на пераламленні хлеба, хаця, панятна, да камуні ў том выглядзе гэта было, тады не прыступалі, але яны слухалі. І таксама ў іх нараджалася вера. Яны прагнулі далучыцца да супольнасці тых людзей, якія жылі любою адзін да аднаго. Сёння рэвізія. Ці мы жывём гэтым, ці ў маім жыцці ёсць месца на праслаўленне Бога. Ці ў маім жыцці ёсць сёння месца на гэтую радасць, што па жыццю майму людзі цікавяцца Богам, бо бачаць ува мне што-то, што недасягальна атрымаць у гэтым свеце. Гэту любоў, гэты спакой, гэту раўнавагу не купіш на Вайлдберрісе, не прышлют табе поштай, не зайдзеш, ні універмагі не знойдзеш яе. Гэта што-то, што з'яўляецца наступствам нашых добрых прагненняў, нашых добрых прагненняў ісці ў напрамку пазнання Бога. Мы сёння тут сабраліся, хто-то можа лічыць, што прыйшоў сёння да касцёла, памаліўся, ружанчык адгаварыў, і гэта ёсць максімум нашага хрысціянскага жыцця. Мы мыляем сродкі з цэллю. То, што мы сёння прыйшлі, мы маем сродкі для таго, каб жыць так. Не было сёння ніякага, няма табе заліку з то, што ты сёння прыйшоў да касцёла ў нядзелю. Гэта твой абавязак, з адной стараны, а з другой гэта павінна быць перш за ўсё, можа, патрэбнасцю твайго сэрца. Бо без гэтага ты не можаш быць у гэтым свеце нармальным. Чуеце, нармальным? Бо сёння ненармальнасць лічыцца за нармальнасць, а нармальнасць лічыцца за чымсьці нездаровым. І мы павінны гэты свет змяняць, хрысціяне. Павінны быць нармальнымі ў разуменні Божым. А гэта значыць людзьмі у пэўным сэнсе, якія вельмі будуць адрознівацца ад таго, як прынята ў гэтым свеце. Як гэты свет вучыць, як гэты свет фармуе, гэты свет чакае, як бы хацеў бы бачыць нас. Што сёння з намі, хрысціянамі, сталася? Што мы так сёння не падобныя да Езуса. Што з намі так сталася, што мы сёння не жывем так, як жылі першыя хрысціяне? Дзе мы гэта згубілі, на якім этапе? Калі мы перасталі прагнуць, калі мы перасталі хацець жыць вот такой любоўю, якая была бы распазнавальным святлом у жыцці гэтага свету, можа, лепей для гэтага свету, каб людзі гэтага свету бачылі і таксама прагнулі. Езус Хрыстос нам сёння падае.
І жадаю кожнаму з нас, каб гэта праслаўленне было штораз часцей у нашым жыцці, каб мы, сустракаючыся з Божай дзейнасцю, праслаўлялі Бога, бо гэта было б патрэбай, гэта было б чымсьці натуральным, некай натуральнай рэакцыі на тое, што Бог у маім жыцці дае так шмат, а я на нейкім этапе стаўся здольны гэта шмат прымаць. Бо Ён дае. Пытанне, што мы не прымаем, пытанне, што мы гэтага не бачым, не чуем. Пытанне ў тым, што мы можам зрабіць 20 грахоў і не чуем, як што-то змянілася ў штодзённасці. На жаль, калі мы прыйдзем да споведзі, мы не чуем, што што-то змянілася, бо з нічога не змянілася. Бо вельмі часта гэта фармальна, вельмі часта гэта без нейкага роздуму, а менавіта без нейкіх вялікіх унутраных прагненняў. Жадаю, каб былі вялікія прагнення, вялікія ўдзячнасці праслаўлення Бога, і гэта ўзаемная хрысціянская любоў, якой сёння патрабуе гэты свет, якая можа змяніць усё, бо, на жаль, гэты свет сёння стаіць на парозе самазнішчэння. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, неба і зямлі, бачнага і нябачнага, адзінага Ісуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перед усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Царству не будзе канца. Віру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айцом і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост да адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да Бога, які паяднаў нас з сабою ў сваім мілаваным Сыне Езусе Хрысце, узнясём з удзячнасцю супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, Христовае цела, каб усе яго вызнаўцы імкнуліся да святасці, Цябе просім. Молімся за біскупаў нашай краіны, каб іх душпастырскія ініцыятывы служылі на карысць усяму народу, Цябе просім. Молімся аб еднасці і згодзе паміж народамі, каб спакой, які дае нам Збавіцель, запанаваў у сэрцах усіх людзей, Цябе просім. Молімся за людзей, якія празмерна клапоцяцца аб сваім дабрабыце, каб умелі згаджацца з Божай воляй, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якіх дакарае сумленне, каб знайшлі спакой у сакраменце пакаяння і паяднання, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, асабліва за Яўгенію Алехно 8 месяцы, за Яніну Гатоўку 55-ю гадавіну, каб знайшліся ў доме любячага Айца ў небе, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут прысутных, каб удзел у святой імшы паглыбляў нашу еднасць з Богам і людзьмі, Цябе просім. Божа, Ты пра смерць з мёртвых паўстання свайго Сына заключыў запавет з чалавецтвам, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб нашыя ўчынкі заўсёды былі згодныя вызнаванай верай праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Слезы с твару вытирайте, прогоняйте сердца грех, песни радостно спевайте, хай гучить веселый смех. У воскрес Пан над панами, и Он живее, Он знов узнал.
Молитеся, браты і сёстры, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свайго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Божа, Ты праз цудоўны абмен дароў, які адбываецца ў гэтай ахвяры, робіш нас удзельнікамі Твайго боства. Учыні, каб мы, спазнаўшы Тваю праўду, паслядоўна кіраваліся ёю ў нашых учынках, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. У гори серце. Узносим їх до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годна гэта і справедліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Христус был ахвяраваны як нашая Пасха, праз ахвяру свайго цела на крыжы Ён завяршыў ахвяры старога запавету і, аддаючы сябе дзеля нашага збаўлення, сам стаўся святаром, алтаром і ягнём ахвярным. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёл разам з усімі святымі спявають Табе гімн хвали, неспинно ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спасаў на апостолаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце,
Удосконали его у любови разом с папом нашим Львом XIV, біскупам нашим Владимиром і усім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, аб Яўгеніі, Яніне, і пра ўсіх, хто ў тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ему бачыць святло обличчя Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і Абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Называемся детьми Божьими, ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыся збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягонную. Будь же прославленный, Иисус Господи, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься, Христе,
Молимся. Просим Ciebie, Boże, da pomaży miłościwa Twojemu narodu, jaki Ty uzmacnił najświętejszym sakramentem i uczyni, aby on покинувши старую греховность, перейшов до нового життя у цнотах, праз Христа Пана нашого. Amen. Слухаем парафіяльныя аб'явы. Сёння 5-я велікодная нядзеля. На гэтым тыдню літургіі адзначаем у сераду успамін святога Яна Непамука, святара і мучаніка. У суботу успамін Маці Божай успамогі хрысціянаў. У сераду будзем ушаноўваць святога Яна Непамука. У гэты дзень памолімся ў Наваполлі, дзе раней знаходзілася фігура гэтага святога. Запрашаем да малітвы праз заступніцтва святога Яна Непамука, асабліва аб добрым ураджаі, захаванні ад голаду у 18 гадзін усіх жыхароў Наваполя, тых, хто паходзіць з Наваполя, і ўсіх жадаючых парафіянаў. Святы Ян Непамук, апякун спаведнікоў, добрай споведзі і заступнік падчас паводак. Паводле народнай традыцыі ён быў святым, які абараняў палі і пасевы ад паводак, а таксама ад засухі. Таму ўсіх сардэчна запрашаем у Наваполе у сераду 21 мая у 18 гадзін. У чацвер заўсёды святая гадзіна з 23:00 до поўначы. Наступную нядзелю прыпадае першая гадавіна біскупскага пасвячэння яго эксцэленцыі біскупа Владзіміра Гуляя. Асаблівым чынам молімся ў гэты дзень за пастара нашай дыяцэзіі. Таксама у наступную нядзелю, 25-й дзень месяца, дзень жыцця, на святую імшу 19 гадзін запрашаем усіх, хто прыняў духоўнае ўсынаўленне, бацькоў, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, а таксама тых, хто модліцца аб дары зачацця. Святая імша будзе ахвяравана павазе да чалавечага жыцця, аб шчаслівым нараджэнні і аб дары зачацця. Маці, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, атрымаюць благаслаўленне. Наступную нядзелю святая імша ў капліцы ў Гародніках у 14 гадзін. Новы нумар газеты «Слова жыцця» можна набыць у парафіяльным кіоску. З 20 па 22 чэрвеня у Гродні адбудуцца ўсе беларускія дні моладзі. Узрост удзельнікаў ад 16 гадоў. Запрашаем усіх зацікаўленых звярнуцца ў канцылярыю моладзь. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Владислава Ярынская, 71 год, Юліан Саламянка, 68 гадоў, Ігор Грынкевич, 32 гады, Халена Лыскойць, 89 гадоў, Зофія Кадзія Батурэвіч, 84 гады, Анна Усюкевич, 74 гады і Яніна Суворова, 73 гады. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Навером на распачаты тыдзень всю нашу парафію Маці Божай Яснагурскай памолімся з шматлікіх дарах Духа Святога і патрэбных ласках для новаабранага папы Льва XIV, а таксама за Сергея і Елізавету Сівіцкіх, якія ўчора заключылі сакраментальны сужанскі саюз у нашым касцёле. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, в наших потребах не погарджай моленнем нашим, и от усялякой злой пригоды, выбавляй нас заўсёды, Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пани Ясногурская, Молися за нас. Мария Пани Ясногурская, Молися за нас. Мария Пани Ясногурская. Молися за нас. Жадаем всім благословенного вечора і таксама плённага тыдня. На гэты тыдзень, які распачынаем, прымем цяпер Божае благословленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Wesel się Królowa miła, bo ten, którego zrodziła, zmartwychwstał Pan nad Panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja.
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament